Добрый дзень, гэта канал Свабода Прэміум, тут Ганна Соусь і мой гость, грамадскі дзеяч і бізнесовец, дырэктар Symbol Buy Павел Белавус. Добрый дзень, Павел. Прывітанне. Мы ў жывым эфіры, вы можете задаваць пытанні Павлу. А першае, пра што мы пачнем гаварыць, гэта справа 4 супрацоўнікаў офлайн-крамы Symbol Buy: Ксеніі Міклашыўскай, Вольгі Ігнатовіч, Анастасіі Трафімчык, Мікіты Броўкі, якіх у суботу з офіса кампаніі забралі і завезлі на Крэсціна. Павел, якая самая апошняя інфармацыя пра іх? Сёння 1 лютага пачаліся суды, іх забралі ў суботу, нядзеля быў выходны, вось у панядзелак пачаліся пад вечар суды у судзе Савецкага раёну горада Мінска. Пачалі з Мікіты і нашай бухгалтаркі Ксеніі. Працэс быў, самі Мікіта і Ксенія былі ў Акрэсціна, іх не прывозілі на суд, яны выходзілі па скайпу. І там апынулася шмат супярэчнасцяў у пратаколе. Яны падпісвалі пратакол, а ім прынеслі непадпісаны пратакол. Шмат было пярэчанняў і нестыковак у паказаннях сведкаў з боку міліцыі, і таму па выніках, вось, здаецца, 2 гадзіны разгляд адбываўся, іх справы назад адправілі ў савецкі РУС на дапрацоўку, а па Вользе і Насце не паспелі яны сёння разгледзець. Будзе заўтра працяг, і самае цікавае, што заўтра днём і сканчаюцца 3 сутак, 72 гадзіны, у межах якіх іх могуць затрымліваць. Таму мы чакаем, і спадзяемся, што заўтра яны, можа быць, ужо і выйдуць на волю. Абавязкова Свабода будзе сачыць за тым, што адбываецца. Я нагадаю, што праблемы у крамы пачаліся яшчэ ў чэрвені. Тады у кур'ера канфіскавалі наклад маек з надпісам «Псіха 3%». Пасля былі праверкі з Міністэрства звычайных справаў. Потым узніклі праблемы з электрычнасцю. Потым краму аштрафавалі больш на 2000 рублёў. І Symbol Buy абвясціў, што 29 чэрвеня спыняе працу, а 23 чэрвеня людзі сталі ў чаргу, каб купіць прадукцыю з сімволікай, пакуль крама не зачынілася. І тады вядомая гісторыя, пад'язджаў аўтазак з сілавікамі, пачаліся затрыманні. І ўжо ў онлайн-рэжыме Symbol Buy працаваў да 30 студзеня. Што цяпер можа быць? Якія варыянты развіцця падзеяў і дзейнасці крамы вы разглядаеце цяпер, Павел? У суботу, пасля таго, як усіх забралі, мы не наведвалі памяшканне нашай кампаніі. Сёння туды завіталі, паглядзелі у выніку, што ж забралі. Забралі сапраўды амаль увесь тавар, усю прадукцыю, і не толькі тая, якая была з пагоняй ці чырвона-белай сцягі, абсалютна ўсё. І з арнаментамі, і розныя проста прыемныя, прыгожыя сувеніры. Забралі у нас две бухгалтарскія шафы з дакументамі, былі там практычна захоўвалася уся дакументацыя кампаніі, таксама усе дакументы забралі нашыя пячаткі. Што яшчэ забралі? Забралі 3 сістэмных блока ад кампутараў. Фактычна забралі ўсё, з дапамогай чаго мы маглі б працягваць працу. Прадаваць няма чаго, кампутары, праз якія вялося праца, таксама няма. Бухгалтарка, якая вяла ўсю дзейнасць, таксама пакуль што няма. Таму вось часова мы прыбралі ўсе тавары з сайта, таму што не хочам людзям, каб людзі набывалі, замаўлялі, а пасля мы гэта невядома калі зможам выканаць гэтыя замовы. Таму часова мы ўсё прыбралі, і адпаведна будзем зараз змагацца за нашых супрацоўнікаў і даведацца, у чым жа справа, якія да нас прэтэнзіі. Бо я нагадаю, што летам і тыя ж і АБЭС, аддзел па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі Савецкага раёна, таксама прыходзіла падатковая, якая запытвала ў бухгалтаркі вялікую колькасць дакументаў, правяралі. То бок фактычна праверка летам ужо была. І тады, акрамя вось гэтага наракання наконт неправільнай перавозкі тавараў, больш не было. І тое,
по той гісторыі мы аплацілі штраф, нараканняў да прадукцыі не было, але да гэтага часу той жа савецкі РАУС, бо памяшканне знаходзіцца на тэрыторыю, да гэтага часу не вярнуў. Я хадзіў на сустрэчу з начальнікам РАУСа, і ён на сустрэчу прыём грамадзянаў. Ён сказаў, што калі вернем невядомае, ці вернем наогул, і мы можам трымаць прадукцыю невядома колькі, хоць і тады яны праводзілі праверку па якасці, нешта яшчэ, справу не завялі, але да гэтага часу вось тую прадукцыю не аддалі. Зараз у выніку забралі амаль усё. І у тым ліку і тое, што не звязанае ні з пагоняй, ні з чырвона-белым сцягам. Іншыя праблемы, якія ў нас узніклі восенню, гэта з мытняй. Мытня перастала прапускаць нашыя пасылкі. Самае цікавае, што у краіны не мытнага звязу. То бок, напрыклад, у Расію па Беларусі яны ішлі, а калі ўжо ў краіны еўразвязу, у Злучаныя Штаты Амерыкі, напрыклад, ці Канаду, то туды ўжо не прапускалі. Больш за 200 пасылак да гэтага часу ляжаць на мытні і іх не выпускаюць. І шмат адбывалася гісторый з тым, што пачалі там розныя органы прыходзіць да кампаній, з якімі мы супрацоўнічалі, якія нам пастаўлялі прадукцыю. Скажу, што мы на 100% працавалі легальна, то бок абсалютна ўсю прадукцыю закупалі легальна, па дакументах, у нас на кожную рэч ёсць накладная, яны афіцыйна адгружаліся, аплачваліся па безналу, усе супрацоўнікі былі нанятыя, працавалі легальна, таму прычына відавочная, што нам даюць зразумець, што я думаю, што гэта ў першую чаргу звязана якраз такі з чырвона-белым сцягам. Магу я вам задаць пытанне, якое цяпер абмяркоўваецца, найбольш абмеркаванае пытанне ў Беларусі. Ці магчыма забараніць сцяг нацыянальны? Я пра гэта пісаў сябе ў Фейсбуку, я пісаў пра тое, што забараняй, не забараняй, гэта не адменіць таго, што мільёнаў беларусаў сэрцы ўжо бел-чырвона-белыя. І ўзгадаць недалёкую гісторыю. 70 гадоў фактычна бел-чырвона-белы сцяг быў пад татальнай забаронай у Савецкім Саюзе. Пра яго не ведала большасць інтэлігенцыі, пра тое, што такое пагоня і бел-чырвона-белы сцяг, ведалі, можа быць, там самыя абазнаныя інтэлектуалы, гісторыкі і мастакі. І фактычна пра бел-чырвона-белы сцяг, пра пагоню пачалі беларусы даведвацца там напрыканцы 80-х, калі пачалася Гарбачоўская, як яна называецца, перастройка, калі неяк вольніца з'явілася і пачалі даведвацца. І што адбываецца далей? Як толькі Савецкі Саюз развальваецца, адразу гэтыя сімвалы становяцца нацыянальнымі, і менавіта пад гэтымі сімваламі абвяшчаецца незалежная Рэспубліка Беларусь. І зараз яны зноў паўтараюць гэтую ж гісторыю. Гэта класічная гісторыя. Калі ты забараняеш, то гэта становіцца яшчэ больш папулярным, яшчэ больш важным для людзей. Сімвал яшчэ больш сімвалічным становіцца. Таму я з гэта не перажываю наконт... Вы памятаеце свой першы бел-чырвона-белы сцяг? Так, я памятаю свой першы бел-чырвона-белы сцяг у мяне быў у выглядзе паштоўкі, якую мне падарыла там у садку. Это традыцыя на 23 лютага, дзяўчынкі дарылі хлопчыкам, потым хлопчыкі на 8 сакавіка, хоць гэта і савецкая традыцыя, але яна у новую Беларусь перадалася, і ў мяне захавалася гэтая паштоўка на 23 лютага, дзе дзіцячая такая паштоўка, дзе былі такія боты папяровыя зроблены і бел-чырвона-белы сцяжок. Потому что я якраз таки, я нарадзіўся 87-м, там у садок пайшоў недзе ў 90-м, то бок з 90-го по 94-й, это садок, першыя класы школы, я якраз таки вучыўся, і мяне вучылі, што гэта нашыя нацыянальныя сімвалы. І гэта ўсё ж таки з маленства, з самых дзіцячых гадоў яно засталося, адклалася і са мной будзе заўжды.
Мы ў жывым эфіры «Свабода Прэміум», і я заклікаю всіх, хто нас слухае, задаваць пытанні. Павел можа на іх адказаць. Я не то што в якасці рэкламы, але нават в якасці ўдзячнасці скажу, што у мяне дома, напрыклад, вісіць мапа БНР на пачэсным месцы. Шмат вопраткі ёсць з пагоняй. У мяне на балконе ўжо ад жніўня быў чырвона-белы сцяг. Правда, не ваш, але я думаю, што можна было і у вас такі сцяг купіць, і ёсць і кубачкі ў мяне, ну, вельмі шмат сімволікі. І ваша крама паспяхова працавала доўгі час, гады паспяхова працавала. І працавала такія часы, якія называюць мягкай лібералізацыяй, ці так званай мягкай лібералізацыяй, калі чыноўнікі прыходзілі ў вашу краму, так і Румас прыходзіў да вас. Так памятаеце гэта? Згадайце тыя часы. Усё у нас крама пачалася летам 2014 года. Тады, да гэтага мы рабілі розныя грамадскія кампаніі, у тым ліку збор подпісаў аб наданні чырвона-беламу сцягу гісторыка-культурнай каштоўнасці, і шмат розных кампаній праводзілі. І тады вось гэтыя кампаніі, яны акунанне вось у гэтае пытанне, яно паказала, якая вялізная запатрабаванасць гэтых сімвалаў. І фактычна сімвальбай узнік таму, што фактычна не было дзе набыць там у такім вольным легальным доступе чырвона-белы сцяг і рэчы з пагоні, гэтага амаль не было. І першая ідэя, якая моя была, рызыкнуць, паспрабаваць, а чаму не? Наша ад самага пачатку пазіцыянаванне было, што гэта не апазіцыйныя сімвалы, не нейкія там калабаранцкія ці штосьці яшчэ. Мы пазіцыянавалі ад самага пачатку, што чырвона-белы сцяг, герб пагоні — гэта першыя дзяржаўныя сімвалы Рэспублікі Беларусь. І якая б улада далей не мянялася, прыходзіла, то яны назаўжды застануцца тымі сімваламі, пад якімі Рэспубліка Беларусь стала незалежнай краінай. І гэта наша была пазіцыя, і мы так і прасоўвалі гэтую прадукцыю. І фактычна вось да лета гэтага года у нас амаль не ўзнікала праблем з гэтай сімволікай. То бок у нас паралельна, гэта была першая прадукцыя, якая у нас з'явілася, далей пачалі з'яўляцца рэчы з арнаментам, там розныя рэчы на гістарычную тэму, кнігу. У піку нагадайце год, калі ласка, калі гэта все пачыналася. Лета 2014, уже зараз 7-й год існуе крама, і вось фактычна да гэтага лета у нас не было праблем. Мы працавалі, у нас замаўлялі як там дзяржаўныя прафсаюзы, так і БРСМ. Там, адпаведна, не чырвона-белыя сцягі, там нешта з арнаментам ці так далей. Нас там пераймалі нашы нейкія ідэі, там вялікія кампаніі. Мы працавалі за гэты год з вялікай колькасцю вялікіх кампаній, карпорацый, рабілі промо-прадукцыю. Абсалютна, калі пералічыць, гэта дзесяткі кампаній, дзяржаўных, так і недзяржаўных. Нас нават запрашаў на свой форум Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі, каб мы выставілі там намёт з прадукцыі, паказалі, якія сучасныя могуць быць папулярныя, модныя беларускія сувеніры. Не тыя, якія там традыцыйна ў цумагумах прадаюцца, а больш сучасна. Тому реально спектр контактаў і спектр кампаній, з якімі мы працавалі, вялізны. І мы працавалі ў тым ліку і нейкія грамадскія акцыі рабілі, нейкія кампаніі, з той жа Федэрацыі футбола, калі Румас быў кіраўніком, з тым жа Міністэрствам па надзвычайных сітуацыях. Мы для іх рабілі форму такую. Был у Беларусі праходзіў чэмпіянат свету па пажарным спорце, і на іх замову мы выраблялі пола з арнаментам для вось гэтай зборнай падчас урачыстага адкрыцця, каб яны апраналі. І такіх прыкладаў вельмі шмат, з кім мы супрацоўнічалі. І вось якраз такі гэтая палітычная кампанія, выбары і ўсё гэта, яно... І пры гэтым мы ніколі сваю пазіцыю не мянялі. У нас ёсць чырвона-белыя сцягі, у нас усе рэчы з пагоні, пра нас вялізную колькасць сюжэтаў рабілі і БТ, і АНТ, і СТВ. Фактычна усе пра нас ведалі, і з усімі мы працавалі. А зараз у адзін момант мы сталі, не ведаю кім, ворагамі дзяржавы, экстрэмістамі ці кімсьці яшчэ, і ўсё. І мы ўжо тут да нас з праверкамі, з затрыманні, АМАП, вось неяк так. Павел, як вам падаецца, вось у жніўні, калі мы пабачылі неверагодную колькасць чырвона-белых сцягоў на вуліцах беларускіх гарадоў,
адкуль все гэтыя сцягі былі? Многія кажуць, што па 20 гадоў ляжалі, хтосьці набываў. Ну, гэтую колькасць сцягоў вы маглі ўявіць, як чалавек, які такую прадукцыю шмат гадоў прадаваў? Ну, я могу сказать, что попыт на гэтую прадукцыю, то бок мы адчувалі, што нешта адбываецца, тому что як бы раней, скажем, у нас быў запыт, ну, прыкладна 100-200 сцягоў у месяц. У час жнівеньскіх, вераснёўскіх падзей гэты запыт стаў там 100, 200, 300 сцягоў у дзень. То бок такую колькасць мы, як крама, як кампанія не маглі і фізічна вырабіць і забяспечыць. І таму, адпаведна, што людзі самі рабілі, таму што чырвона-белы сцяг вельмі проста пашыць. Да? Гэта яго у чым прыгажосць, гэта ў тым, што ён, па-першае, вельмі проста робіцца ў хатніх умовах, да, там, намаляваць на паперцы А4 фармату, ці там, ну і плюс у нас нацыя, так бы мовіць, нацыя, якая умее шыць, да. Амаль у кожнага ў сям'і ёсць бабуля, маці, у каго ёсць машынка швейная, і набыць тканіну і 3 палоскі паміж сабою шыць, гэта вельмі проста. Ну і было шмат гісторый, калі у крамах тканіны проста сканчалася белая і чырвоная тканіна. Таму тут наша заслуга ў тым, што мы паказалі у тым ліку, што это модны, прыгожы і сапраўдны нацыянальны сімвал. А далей справа за людзьмі, справа за іх крэатывам і тое, што пачалі... Ну, я ведаю, што вялікая колькасць кампаній, якія займаюцца там швейнай вытворчасцю, друкам на тэкстылі, падхапілі гэта і пачалі вырабляць, таму што попыт фармуе прапанову, таму прапаноў з'явілася вельмі шмат, і прапаноў з'явілася вельмі шмат, ну і людзі самі рабілі, тыя ж сцягі раёнаў, якіх пачало з'яўляцца неверагодная колькасць, цэлы сайт зараз ёсць, цэлы музей гэтых сцягоў, колькі там ужо пад 1000 экземпляраў. У Кітаі такія прадпрымальныя вытворцы, якія таксама вельмі хутка адчулі гэты попыт, і таксама многія людзі з дапамогай, калі не могуць гэта здабыць Беларусі, робяць гэта праз Кітай. Дарэчы, вось пра кітайскі сайт. Зараз, калі ўвесці, напрыклад, флаг Беларусі, да, то адразу выдасць там дзесяткі прапаноў з чырвона-белымі сцягамі, са сцягамі з пагоні, але адбылася іншая гісторыя. Як нашу прадукцыю пачалі не выпускаць з Беларусі, так і вялізную колькасць пасылак пачалі затрымліваць, якія ішлі з Кітая сюды ў Беларусі. Да гэтага часу шмат людзей кажуць, што там сотні, а можа і тысячы пасылак, якія людзям не аддаюць, якія вось да гэтага часу ляжаць на мытні, і людзям не выдаюць іх пасылкі, якія прыйшлі, у тым ліку з кітайскіх сайтаў. З'яўляюцца пытанні падчас нашай жывой трансляцыі. Вы ў суботу, калі затрымлівалі супрацоўнікаў, сказалі пра тое, што не паспелі проста пад'ехаць, а таксама маглі быць затрыманыя, і пытаюцца, дзе вы цяпер знаходзіцеся. Ну і я дадам яшчэ, ці вы ў бяспецы. Я нідзе не хаваюся, ні ад кога не хаваюся, і як бы вырашыў, што я не магу там кудысьці з'язджаць ці штосьці яшчэ, калі маі супрацоўнікі ў бядзе. Я са сваім калектывам тут у Мінску працую на офісе. Ну і паколькі я жыву за горадам, то першымі ў суботу даехалі там намеснікі бухгалтарка, і калі я ўжо, пакуль я даязджаў, я ведаў, што іх затрымалі, то проста не было сэнсу там з'яўляцца, таму што мяне як іх затрымалі. Таму я ў Мінску працуем там з адвакатам, з астатнім калектывам, і як можам падтрымліваем нашых супрацоўнікаў, іх родзічаў. Ну і працуем далей. Таму я тут, і я з нашым калектывам. Цяпер вельмі шпаркімі тэмпамі людзі падпісваюць петыцыю, каб чырвона-белы сцяг не прызнавалі экстрэмісцкім. Ну, але праўдападобна, што на чарговым паседжанні палаты прадстаўнікоў улады, калі захочуць, гэта змогуць рабіць. Які будзе ад гэтага эфект, як вы прагназуеце? Хто выйграе ў дадзеным выпадку?
Ну, у гэтым выпадку ніхто не выйграе. У гэтым выпадку якраз такі зноў прайграюць усе беларусы, таму што гэта чарговы унутраны канфлікт, стварэнне на пустым месцы унутранага канфлікту, калі сама дзяржава лічыць там і дзеліць беларусаў на правільных чырвона-зялёных і неправільных бел-чырвона-белых. Мы 100 разоў пра гэта казалі, што мы асабіста не супраць чырвона-зялёнага сцяга, і мы за тое, каб гэтыя сімвалы зараз як мінімум ужываліся і мелі права на роўных выкарыстоўвацца. І калі мы вось актыўна супрацоўнічалі з федэрацыяй футболу, чаму мы спынілі працу, таму што калі яшчэ быў Рума з кіраўніком федэрацыі, то быў момант, калі не чапалі людзей, у тым ліку на трыбунах у Беларусі, якія уздымалі гэтыя сімвалы. Як толькі ён сышоў, і ўсё абвалілася, да, пачаліся зноў затрымліваць не толькі на сектарах у Беларусі, а нават там падыходзіць і федэрацыі казаць, каб не пускалі заўзятараў і за межамі на там матчах беларускай зборнай. І мы у той момант, калі зразумелі, што наш месседж пра тое, што мы гатовы супрацоўнічаць з федэрацыяй, мы гатовы папулярызаваць і дапамагаць, каб больш заўзятараў падтрымлівалі каманду, але наша умова адна, каб людзей з бел-чырвона-белым сцягам у цішотках з пагоняй не чапалі, таму што яны такія ж беларусы, яны такія ж патрыёты, яны такія ж заўзятары. Але ў адзін момант гэта ўсё скончылася, таму мы адразу ж перапынілі усе фарматы супрацы. Ці не памятаеце вы, што набыў у вашай краме Сергей Румас, і што яму падарылі, магчыма, вы яму? А вось калі шчыра, я не памятаю пра тое, калі Сергей Румас прыходзіў да нас у краму. Але фота знакамітае ёсць. Фота не, гэтае фота было зроблена не ў краме, гэтае фота было зроблена якраз такі на Кубку Беларусі па футболе, калі мы рабілі, гэта у Гродні было, мы рабілі там перад матчам канцэрт, рабілі канцэрт падвядзення вынікаў сумеснай нашай акцыі «Мова, музыка, футбол». Мы записывалі беларускамоўныя песні беларускіх гуртоў, прысвечаныя спорту і футболу. І быў канцэрт, пасля быў матч, і нас запрасілі ў такую VIP-ложу, дзе былі ўсе там чыноўнікі, Румас, прадстаўнікі федэрацыі, там кіраўніцтва, тады гуляў Шахцёр і Дынама Брэст, там кіраўніцтва Шахцёра, Дынама, і нас запрасілі, і мы там вось падарылі Румасу дыск, гэты «Мова, музыка, футбол» з песнямі, ну і крыху пагаварылі, што класна і далей рабіць нейкія такія сумесныя акцыі, каб папулярызаваць беларускую мову праз спорт. Вось гэта было менавіта там. Вы адзін з арганізатараў вельмі ўрачыстага святкавання 100-годдзя БНР і наступныя гадавіны праз год. Якім вы бачыце сёлета святкавання чарговай гадавіны Беларускай Народнай Рэспублікі? Мы гутарым у апошні дзень зімы, у першы дзень апошняга дня зімы, вясны все чакаюць у Беларусі. Якой вам бачыцца вясна? Не, мы ж гутарым у першы дзень апошняга месяца. У першы дзень апошняга месяца зімы, так. Ну, канешне, нам хацелася зрабіць штосьці якаснае, прыгожае, урачыстае. І што будзе ў лютым, што будзе ў сакавіку, ну, цяжка прагназаваць. Як немагчыма было прагназаваць, што будзе ў жніўні. Таму мы, канешне, спадзяемся на нешта урачыстае, нешта пазітыўнае. І пакуль мы не падавалі ніякіх заявак, ніякіх дазволаў не прасілі, ну, таму што зараз гэта бессэнсоўна рабіць. У мінулым годзе мы паспрабавалі, таму што якраз пачалася пандэмія, паспрабавалі онлайн зрабіць фармат, у нас не ўсё атрымалася, таму што нас пачалі глушыць і не даваць правесці гэты онлайн. У гэтым годзе, ну, мы, калі нічога да гэтага часу не зменіцца, не верым у тое, што нешта легальнае, пазітыўнае атрымаецца правесці. Таму тут я пакуль не магу сказаць і цяжка загадваць. Але, канешне, я мару, каб у хуткім часе гэта стаў такім адным з галоўных днёў, ну, нацыянальным святам, сапраўдным нацыянальным святам.
Я разумею, што зараз вы клапоціцеся, вы хвалюецеся пра лёс супрацоўнікаў, пра лёс крамы, якая вот сёмы год паспяхова працавала і была адной з найбольш вядомых крамаў Беларусі нацыянальнай сімволікі. Які ваш настрой цяпер? Які ваш погляд на сітуацыю ў Беларусі, на перспектыву развіцця гэтай сітуацыі? Ну, настрой, ён як ва ўсіх беларусаў, ось як такі вось графік, да, то так, то так. Ось зараз у мяне маленькая радасць, што сёння ўсё ж такі з'явілася нейкая надзея, што заўтра нашыя супрацоўнікі могуць выйсці. Да. Сёння ёсць гэтая надзея, яна можа заўтра знікнуць, таму што як са мной, напрыклад, там у 17-м годзе было, што там быў адвакат, не быў 15 сутак да пабачэння. Зараз нешта слухалі, разглядалі, адпраўлялі на дапрацоўку, ўжо нейкі зрух, і хаця паралельна мы сёння бачылі, як вялікую колькасць людзей 15 сутак, 15 сутак, 15 сутак. Таму на дадзены момант нейкі крыху пазітыву і тая падтрымка, з якой людзі нам пішуць, звяртаюцца, чым дапамагчы, што дапамагчы, як дапамагчы. Вось гэтая хваля салідарнасці, якая была і летам, якая ёсць зараз, яны, безумоўна, натхняюць. Ну і, безумоўна, мяне вельмі турбуе, што вялікая колькасць маіх сяброў, маіх знаёмых зараз за кратамі, ўжо па некалькі месяцаў за кратамі, і я нічога не магу зрабіць менавіта ў дадзены момант, каб яны апынуліся на волі, на свабодзе. Але за гэтыя паўгады мы зрабілі некалькі вялізных крокаў у плане разумення, хто мы такія, хто беларусы. Вось мы запускалі на пачатку года мінулага кампанію «Годна», грамадскую кампанію, якраз такі, якая была пра тое, і адну з мэт мы ставілі дагрукацца да беларусаў, каб яны зразумелі, хто мы, якая мы нацыя, якія мы маем падмуркі. І у тым ліку вось за апошні год просто каласальны зрух у гэтым кірунку адбыўся. Калі раней мае аднакласнікі, мае аднагрупнікі, нейкія знаёмыя не разумелі тое, чым я займаюся, важуся з гэтымі сцягамі, пагонямі, беларускай мовай, дзівак, фрык, хто я такі, да канца не разумелі, што ты носішся. Зараз ужо пытанняў няма, Паша, да, мы нарэшце гэта зразумелі. І вось гэта каласальная колькасць людзей, да якіх дайшло, што, па-першае, нешта не так у гэтай краіне з гэтай сістэмай, з гэтай уладай, і што на самой справе ёсць мы як нацыя, як краіна, якая у нас гісторыя, які ў нас нацыянальны... Узніклі праблемы з інтэрнэт-сувязю. Павел, інтэрнэт-сувязь аднавілася, і якраз чуеце мяне, Павел? Так. Я якраз хочу задаць пытанне, вот чалавек піша, данная петиция по-русски, просто унижение народа, просить у кого-то и что, наш флаг, наша история, у кого что спрашивать, зачем спрашивать разрешение. Як вы ставіцеся до того, што людзі падпісваюць петыцыю гэту? Ці сапраўды, можа, не трэба ні дазвола, не трэба патрабаванняў, ёсць? Ну, я адношуся да добрай петыцыі, гэта таксама больш сімвалічны крок, і мы паказваем, што вось глядзіце, пад рознымі петыцыямі, якія стварае штучная дзяржава, яны з цяжкасцю праз адміністрацыйны рэсурс прымушаюць людзей падпісвацца, ці пагражаюць, не падпішашся, будзеш звольнены, як з петыцыяй прафсаюзаў, ці з петыцыяй спартсменаў, што ай-яй-яй, паспрабуй толькі не падпішыся, звольнішся і будуць у цябе праблемы. А тут просто народ стварае петыцыю, за суткі, за двое яны набіраюць дзесяткі, нават вось гэта колькі 70 тысяч подпісаў. І параўнаць з той петыцыяй, якую зрабілі гэтыя казакі ці хто, якія наогул не прызнаюць існаванне беларусаў як нацыі, якія толькі мараць, каб гэтая тэрыторыя увайшла ў склад Расійскай Федэрацыі. Яны ствараюць гэтую петыцыю, і пракуратура разглядае яе. Это просто здрада дзяржаве, здрада краіне. І тут вось народная такая хваля, петыцыя, якая просто за некалькі сутак набірае такую колькасць людзей. Гэта просто яшчэ раз пацверджанне нашай грамадскай моцы вось гэтай народнай беларускай салідарнасці. Солідарнасць, ключавое слово апошнія паўгода для Беларусі. Скажыце, калі ласка, якая дапамога, якая салідарнасць патрэбная вам
вашим калегам, вашай справе? Ну, на дадзены момант цяжка казаць, таму што мы не ведаем, што будзе заўтра, там адпусцяць нашых супрацоўнікаў ці не, заблакуюць нашыя рахункі ці не. То бок мы ў першую чаргу чакаем вызвалення супрацоўнікаў, каб узнавіць каманду, і далей ясна, што мы будзем спрабаваць узнаўляць працу. Ну, на дадзены момант мы у наших соцсетках апублікавалі там нумар карткі, на якую кожны жадаючы можа ахвяраваць ну, нейкую пэўную невялікую суму, і гэтыя сродкі пойдуць вось на вырашэнне тых праблем, якія у нас узнікаюць зараз. Там, набыць часова тэхніку, там, разлічыцца з адвакатамі, падтрымаць нашых супрацоўнікаў, якія засталіся без заробкаў, аплаціць аренду памяшканні і так далей. То бок, ну, таму што ў нас зараз прадукцыі няма, і фактычна, я думаю, што месяц мы будзем прастойваць, пакуль з гэтымі всімі пытаннямі разбярэмся. Таму нейкую такую мінімальную падтрымку можна аказаць. Но яшчэ у нас мы актыўна развіваем сацыяльныя сеткі, у нас даволі папулярны наш YouTube, Instagram, и мы закликаем людей подписываться. У нас на YouTube есть функция спонсорской подписки, мы там амаль кожны дзень публікуем и аўтарскі контент, и нейкія асветніцкія матэрыялы, и вось падтрымаць нас можна таксама праз подписку на наш YouTube. Гэта будзе найлепшая падтрымка. Ну, я таксама заклікаю падтрымаць YouTube-канал Сімвольбай і падпісацца і праспансаваць, а таксама і падпісацца на Свабода Прэміум, якая заўсёды будзе сачыць за тым, што адбываецца з бел-чырвона-белым сцягам, за тым, што адбываецца з вашай справай, што і будзем сачыць за тым, што будзе заўтра адбывацца ў судзе. Дзякуй вялікі. Гэта быў грамадскі дзеяч і бізнэсовец, дырэктар таварыства з абмежаванай адказнасцю Сімвольбай Павел Белавод.